Упершыню за ўвесь час перабывання за кратамі палітвязню Паўлу Северынцу дазволілі зрабіць відэазванок жонцы. Затрыманай жа разам з Рамана Пратасевічам грамадзянцы Расіі Соф'і Сапезе падоўжылі тэрмін пад вартаю до 25 снежня. Пра іншыя навіны дня ўжо цяпер у аб'ектыве. З вами Александр Пуціла. Добрый вечар. Лукашенко знайшоў на прадпрыемствах шпіёнаў, якія паведамляюць захаду таямніцы. Фактычна мы маем прызнанне, што Беларусь спрабуе абысці санкцыі і шукае выйсця. У абыход пунктаў пропуску хто дапамагае незаконнаму перасячэнню мяжы? Калі вядзецца пра дапамогу. Ёсць таксама грамадзяне Сірыі, Іраку, а грамадзянаў Беларусі літаральна некалькі асобаў. Вучымся беларускай мове онлайн. Заняткі моўнага клубу «Гоман» збіраюць амаль 26 тысяч слухачоў. Я спадзяюся, што вось «Гоман» – гэта такі штуршок, такое заахвочванне для людзей, якія, магчыма, баяліся, магчыма, саромеліся вось зрабіць гэты першы крок у свет беларускай мовы. Варожыя шпіёны замінаюць ураду Рамана Галоўчанкі ўтрымліваць эканоміку ад падзення, бо зліваюць калектыўнаму захаду асабліва сакрэтную інфармацыю, як чыноўнікі Лукашэнкі спрабуюць абысці еўрапейскія і амерыканскія санкцыі. Пра гэта заявіў Александр Лукашенко, прымаючы чальцо ўраду са справаздачай. Пра абсурднае тлумачэнне новых рэпрэсіяў Ярослаў Стешык. Менск, праспект пераможцаў, палац Лукашэнкі. Справаздача міністра прамысловасці Пятра Пархомчыка і віцэ-прэм'ера Юрыя Назарова пра экспартныя паказнікі і фінансы ператварылася ў шпіёнска-вытворчую драму пра заходніх шкоднікаў на беларускіх заводах. У меня есть информация, что мерзавцев несколько там еще кое-где остались, и они ставят перед собой целью проинформировать коллективный Запад о том, как Пархомчик с Назаровым пытаются обойти санкции. Лукашенко загадаў міністрам давесці для дырэктараў прадпрыемстваў загад шукаць заходніх шпіёнаў сярод рабочых. Нескольких мы выявили, сядут и надолго, это я прямо говорю. Это люди, которые осознанно за деньги спецслужб Запада вредят нашей экономике, а равно нашему государству. Пошук шпіёнаў і дыверсантаў – гэта прадказальнае развіццё рэпрэсіўнай логікі аўтарытарнага рэжыму, тлумачыць палітолог Андрэй Ягораў. Калі з найвышэйшага ўзроўню ідзе загад шукаць шкоднікаў сярод прадпрымальнікаў, трасуць бізнес. Вінаватымі вызначаюць блогераў, ідзе хваля арыштаў блогераў. Цяпер спецслужбы Лукашэнкі ўзяліся за рабочых, бо мірны грамадзянскі супраціў нікуды не знік, а праблемы ў эканоміцы толькі нарастаюць. Раней ці пазней гэта можа даходзіць у тым ліку да і напалявання ва ўласных структураў. То есть чаму мы ўсіх як бы пакаралі, а ўсё роўна у нас паказчыкі не растуць. Ну хто вінаваты? Міністры, замміністраў, там як бы выканаўцы з адміністратыўнай вертыкалі, якія насамрэч з'яўляюцца шпіёнамі і падараўнікамі і так далей. Цяпер у Беларусі працягваюць затрымліваць рабочых, якія заяўлялі пра забастоўку. Праваабарончы цэнтр «Вясна» высветліў прозвішчы 16 затрыманых. Гэта працаўнікі горадня «Азоту» і беларускага металургічнага заводу. Некалькі з іх ужо вызваленыя, частка сядзіць у следчым изолятары КДБ. Это новая хваля запужвання рабочих. Яны, у прынцыпе, і так маюць вельмі мала правоў і нешта падобнае на свабоду асоциации, на свободу выказванняў, на свободу сходаў. Ну, вось ім паказваюць яшчэ, што калі вы нешта будзеце думаць нават і там падумаеце, што гэта інфармацыя будзе карысна нейкаму калектыўнаму захаду, то, калі ласка, чакайце, што могуць быць такія вось наступствы. Раней стала вядома пра затрыманні на беларускай чыгунцы. Графістка Цэнтру кіравання перавозкамі Ганна Аблаб і былы дыспетчар Сергей Дзюба затрыманыя нібыта паводле артыкулу «Здрада дзяржаве». Гэтаксама як і слесар-рамонтнік БМЗ Александр Гашнікаў. Вядома, што яны таксама ў амерыканцы, следчым изолятары КДБ. Тым часам дзяржаўнае тэлебачанне з падачы КДБ паведаміла пра затрыманне чалавека, які прывозіў у Беларусь зброю і рабіў схроны для тэрарыстычных групаў. Как специалист он получил подготовку в снайперском, а также подрывном деле. Обвиняемый осуществлял слежку за некоторыми представителями власти и силовиками с целью дальнейшего нападения на них. Это такая регулярная з'ява, и верыць ніяк нельга, потому что чаго мы толькі за гэтыя гады не чулі. Там і крысы былі у вадастоцы, і зброя у грамадзянскіх актывістаў, якая не знойдзена з права Белага легіёну, дзе таксама
таксама фігурова зброя, джипы прорваліся праз мяжу, і вагнераўцаў затрымлівалі, якія інспіравалі тут нейкія вайсковыя дзеянні, якія потым зніклі кудысьці. Пры гэтым КДБ заяўляе, што затрыманы не проста перавозчык зброі, а кілер, які нібыта мусіў забіць дэпутата Олега Гайдукевіча. Ярослаў Сцешык, Белсат. Мігранты не спыняюць спробаў трапіць з тэрыторыі Беларусі ў еўрапейскія краіны. Гэта сведчаць памежныя службы нашых суседзяў, як і пра тое, што з беларускага боку мяжу ахоўваюць не толькі памежнікі. Падрабязней пра сітуацыю на мяжы і пра тое, як еўразвяз плануе дапамагчы суседзям Беларусі, Ірына Дарафейчук. Затрымліваюць на мяжы не толькі мігрантаў, але і тых, хто ім дапамагае. За апошнія сотні польская памежная служба злавіла 3 асобаў, якія спрыялі незаконнаму пераходу мяжы. Сярод іх 1 беларус. Агулам жа ад пачатку жніўня выкрылі больш як 80 такіх памагатых. Тых асоб з Беларусі было Асобаў з Беларусі было няшмат, пераважаюць тут грамадзяне Грузіі, калі вядзецца пра дапамогу. Ёсць таксама грамадзяне Сірыі, Іраку, а грамадзянаў Беларусі літаральна некалькі асобаў было. З пачатку верасня Польшча ўвяла на памежных тэрыторыях надзвычайны стан. Сёння на беларускім баку мяжы польскі патруль заўважыў людзей, форма якіх адрозніваецца ад формы памежнікаў. Пазней спецслужбы Польшчы людзей у форме ідэнтыфікавалі. Пацвярджаю, у памежнай з Польшчай паласе ідэнтыфікаваны між іншага салдаты паветрана-дэсантных частак, службы спецыяльнага прызначэння Дзяржаўнага памежнага камітэту Рэспублікі Беларусь ці АМАПу. Некаторыя вайскоўцы ўзброеныя між іншага снайперскімі вінтоўкамі. Памежная служба мае рацыю, ля мяжы з Польшчай з'яўляюцца салдаты з частак, якія займаюцца не аховай мяжы, а баявымі дзеяннямі. Рэжым надзвычайнага стану на памежнай тэрыторыі не змяншае колькасці спробаў мінуць мяжу ў абыход пунктаў пропуску. За мінулыя сотні польскія памежнікі развярнулі на мяжы з Беларуссю 233 мігранты. 8 асобаў затрымалі. Яшчэ 20 чалавек не ўпусцілі ў сваю краіну латышскія памежнікі, ды 24 літоўскія. Літва, якая першай сутыкнулася з нелегальнай міграцыяй, цяпер зазнала іншую праблему. Мінае паўгода – тэрмін, які дазваляе ўтрымліваць парушальнікаў памежнага заканадаўства. Моя идея, что продлить этот термин. Другие говорят, что этого не надо делать. И тогда, конечно, эти люди могут выйти из центра, например, в магазин, но мы знаем, что они в магазин пойдут, может, около Берлина, едут из Литвы. З пачатку жніўня ў Літве дзеяць праграма вяртання мігрантаў. З'явілася магчымасць падаць прашэнне на прытулак у Менскай амбасадзе. Галоўнае, трэба разумець, што палітычныя мэты, якія спрабуе дасягнуць Лукашенко, ніяк не будуць ніяк не будуць дасягнутыя, і Еўразвяз і Літва яны мацнейшыя за адзін аўтакратычны рэжым. У еўрапейскай прэсе з'яўляюцца паведамленні пра рост нелегальнага мінання ўжо польска-нямецкай мяжы. Польская мяжа – гэта ўсходняя мяжа еўразвязу, і еўрапейская дапамога цалкам дасяжная для польскіх уладаў у гэтай сітуацыі. Я магу паўтарыць, што еўракамісар унутраных справаў Ільва Югансон недавно сказала, што важна абараніць мяжу ад агрэсіі рэжыму Лукашэнкі. І лепш зрабіць гэта супольнымі намаганнямі, такімі як дапамога Фронтексу. І мы мусім зрабіць гэта празрыста. Заўтра еўракамісар унутраных справаў Ільва Югансон і міністр унутраных справаў Польшчы Мар'юш Каменскі абмяркуюць магчымасці дапамогі. Плануецца таксама прыезд дэлегацыі з еўразвязу ў Польшчу, каб ацаніць сітуацыю і распрацаваць супольны план дзеянняў. Беларусь жа працягвае закідваць абвінавачванні суседзяў у жорсткім абыходжанні з мігрантамі. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу за пакіданне ў небяспецы. Вядзецца пра нібыта збітага польскімі памежнікамі грамадзяніна Іраку, якога знайшлі днямі непадалёк мяжы з Польшчай. Ірына Дарафейчук, Белсат. Амаль 2 мільёны беларусаў атрымалі першую дозу вакцыны супраць COVID-19. З іх больш за 1,5 мільёна прайшлі поўны курс вакцынацыі. Колькасць прышчэпленых у Беларусі ўсё ж па-ранейшаму застаецца на нізкім узроўні. На пытанні пра каронавірус і вакцынацыю сёння падчас жывога эфіру разам з прадстаўніком Мінздраву адказваў былы міністр аховы здароўя, цяпер старшыня градзенскага аблвыканкаму Уладзімір Каранік. Сярод тых, хто праходзіць стацыянарнае лячэнне ковід-інфекцыі, гэта сярэдняя цяжкая і цяжкая формы захворвання, вакцынаваных 3,3%. 97% гэта невакцынаваныя. Сярод тых, хто ў аддзяленнях інтэнсіўнай тэрапіі, вакцынаваных 3%. Сярод тых, хто на ШВЛ, вакцынаваных няма ніводнага.
Паводле Міністэрства аховы здароўя першую дозу прышчэпкі атрымалі амаль 2 мільёны беларусаў, а поўны курс вакцынацыі прайшлі 1,5 мільёны. Ужо месяц колькасць захворванняў перавышае 1000 на дзень. За апошнія сотні зарэгістравалі амаль 2000 хворых, 13 асобаў памерлі. А Інстытут сацыялогіі Акадэміі навук канстатуе, колькасць беларусаў, якія адмоўна і станоўча ставяцца да вакцынацыі, аднолькавая, амаль 43%. Даследаванне праводзілася ў красавіку. Не чакаючы звання экстрэмістаў, закрыўся чарговы незалежны беларускі рэсурс «Салігорскія навіны Лідзер Прэс». Пад блакаванне трапіў сайт «Гродна Лайф», «Свабода слова», а з ёй і свабода інтэрнэту ў Беларусі коціцца ўсё ніжэй. Ці магчыма ўвогуле зачысціць гэтую прастору, высвятляла Надзея Бельская. У свой дзень народзінаў мы не кажам вам бывайце, мы кажам вам да сустрэчы. У гэтых сумных радках 28 гадоў працы на медыйным рынку Беларусі. Праз прэсінг закрылася чарговае незалежнае выданне «Салігорскія навіны Лідзер Прэс». Гэтак атрымліваецца, што кожны матэрыял, які праўдзіва асвятляе падзеі ў рэгіёне або ў краіне, можа быць абвешчаны экстрэмісцкім, з усімі наступствамі. У гэткай сітуацыі мы не можам рызыкаваць нашымі супрацоўнікамі і вымушаны спыніць дзейнасць рэдакцыі. Улады паслядоўна знішчаюць інфармацыйную прастору Беларусі. Толькі учора пад блакаванне трапіў сайт «Гродна Лайф». Доступ да яго суполак таксама хочуць абмежаваць. Праца працягнецца ў сацыяльных сетках, запэўніваюць прадстаўнікі медыа. Просто дайшоў наш ход. Спачатку разграмілі вялікія выданні, а зараз праходзяцца па мясцовых, па лакальных. Ну і вось тое, што мы працавалі, і што нас заўважылі, і што не пакінулі без увагі, гэта ў пэўным сэнсе ўзнагарода, медаль такі. «Гродна Лайф» зазнала рэпрэсіі яшчэ ў першую хвалю. Прадстаўнікоў выдання затрымлівалі разам з пратэстоўцамі. Фармулёўка ад міліцыянтаў гучала даволі смешная. Выдаюць сябе за журналістаў. Увесну і да Ірыны, і да галоўнага рэдактара выдання Алексея Шоты прыходзілі з піратрусамі. Падставай стала адміністратыўная справа за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Насамрэч проста спасылак на тэлеграм-каналы, якія раней трапілі ў базу экстрэмістаў. У выніку пакаралі штрафамі. Калі яшчэ пару гадоў назад усе рэйтынгі міжнародныя адзначалі, што Беларусь наперадзе планеты ўсё, і мы былі IT-краінай і гэтак далей, то сёння, бачыце, мы ўжо ў самым нізе гэтага спіска па свабодзе слова, па даступнасці да прэсы. Гэта будзе альбо затрыманне, альбо нейкая размова. Сярод 180 краінаў свету паводле ўзроўню свабоды прэсы Беларусь займае 158 месца. Рэйтынг склала арганізацыя «Рэпарцёры без межаў». Паводле свабоды інтэрнэту вынікі таксама несуцяшальныя. З магчымых 100 балаў наша краіна набрала ўсяго 31. Пра гэта сведчыць апошняе даследаванне амерыканскай непраўладнай арганізацыі Freedom House. Яны прааналізавалі амаль гадавы перыяд ад чэрвеня 2020 года да сёлетняга траўня. Можна было ўводзіць цэнзуру ў інтэрнэце, можна блакаваць сайты, але разам з тым гэта не ёсць панацэяй, бо людзі, якія хочуць знайсці інфармацыю, все роўно абыходзяць гэтыя забароны. І гэта сапраўды так, калі летась пасля прэзідэнцкіх выбараў улады пачалі блакаваць інтэрнэт, беларусы ахвотна дзяліліся між сабой спасылкамі на рэсурсы для змены VPN-адрасоў. Уся актыўнасць перайшла ў Telegram, што стаў найбуйнейшай блогерскай пляцоўкай. Пераслед аўтараў, што змяшчалі інфармацыю пра палітыку і грамадскую актыўнасць, пачаўся раней за выбары. Адным з першых у чэрвені затрымалі администратора телеграм-канала «Беларусь головного мозга» Игоря Лосика. Главным правилом Игоря была просто подача людям в Беларуси не только информации о том, что происходит сейчас здесь. То есть это не какие-то призывы, не какие-то акции, а просто констатация факта. Не знаю, сухая статистика. Цяпер Беларусь головного мозга прызналі экстрэмісцкім, як і яшчэ больш за 200 телеграм-каналаў і чатаў Беларусі. Появилось столько мнения формирующих личностей. Ну, кто хайпуется, кто постится. Як далёка можа зайсці рэжым у намаганні знішчыць вольнае слова і кантраляваць інтэрнэт-прастору? Нешта зрабіць магчыма, нешта зрабіць немагчыма. Ну, напрыклад, зрабіць беларускі інтэрнэт як закрытую сістэму, яна будзе без сэнсу, бо у нас няма столькі контенту, у нас няма столькі карыстальнікаў, каб эта сістэма сама падтрымлівалася. Калі это рабіць разам з Расіяй, гэта ўжо магло бы выглядаць больш праўдападобным. Але знішэнне інтэрнэту – гэта перш за ўсё эканамічныя страты, кажа Паўлюк Быкоўскі. 2 сотняў адключэння ў жніўні 2020 года каштавалі Беларусі $141 мільён. Няблага для IT-краіны. Надзея Бельская, Белсат.
Оказывается, отказывать на дзякуй, калі ласка, што мы робім зазвычай непісьменна. Як казаць правільна, распавядаюць на моўных курсах гоман. Будзеце здзіўлены, але на занятках па беларускай мове дзясяткі тысяч слухачоў. Падрабязней Ольга Старасціна. Мне сёння пашанцавала. Я частку працоўнага дня правяла на курсах беларускай мовы. Іх узровень такі, што нават я па адукацыі настаўніца беларускай мовы і літаратуры адкрыла для сябе нямала новага. А вы калі-небудзь былі на уроках беларускай мовы, дзе можна не сядзець за партай у душнай або халоднай аўдыторыі, прыходзіць не ў прызначаны выкладчыкам час, а тады, калі вам зручна, ды і ўвогуле нікуды не хадзіць. І гэта не фантастыка. Такія магчымасці дае онлайн-навучанне. Беларускаю вучы, ці-ці-ці, так клубу і тучы. Заняткі ў моўным онлайн-клубе «Гоман» наведваюць больш за 20 тысяч чалавек. 20 тысяч собрать на урок беларускай мовы чалавек, это, я думаю, даволі добра. Вось, а мы настроены на тое, што гэтых людзей будзе становіцца больш, потому што я лічу, што мова гэта наш сцяг. І трэба, каб людзей, якія гавораць па-беларуску, станавілася таксама больш. Выкладчык і пісьменнік Алексей Шейн разам з музыкам Андрусём Такіндангам вядуць заняткі ў моўным онлайн-клубе «Гоман». Хутчэй не заняткі, а шоу. Вы зараз на моўным шоу «Гоман». Алексей Шейн адказвае за разумную частку, я, магчыма, больш за забаўляльную. Я спадзяюся, што вось «Гоман» – гэта такі штуршок, такое заахвочванне для людзей, якія магчыма, баяліся, магчыма, сароміліся зрабіць гэты першы крок у свет беларускай мовы. Выкладчыкі абяцаюць, што ўсе, хто пройдзе курс 12 заняткаў і зробіць хатнія заданні, зможа свабодна карыстацца беларускай мовай у любой сітуацыі. Яна ёсць у нашым пасіве, мы яе разумеем. Нават тыя людзі, якія гавораць па-расійску, яны жывуць у Беларусі, яны цудоўна разумеюць беларускую мову. На YouTube-канале «Годна» змешчаны ўжо 3 заняткі. Прадукты і ежа кухні, посуд, слова вітання, прабачэння, просьба, падзякі. Здавалася б, што можа быць лягчэйшым за вітанне па-беларуску. Дастаткова сказаць «добрый дзень», і ты ўжо сказаў па-беларуску. Але ёсць нейкія нюансы. Я у свой час сказаў «здарова» і дзяўчатам, і мужчынам. Пасля мне ўжо патлумачылі, што здарова я кажу дзяўчыне, знаёмай, а здароў мужчыну. Калі ты памятаеш Максима Богдановича, у яго ёсць верш. Здароў марозны. Звонкі вечар. Здароў рыпучы мяккі снег. Беларуская мова багатая на розныя спосабы вітання. Добрый вечар, вечар добрый, шанаванне б'ю чалом. Няхай будзе пахвалёны, прывітанне, брат, здароў. Добрый дзень, здароў, здароўкі, рады бачыць, як жыццё. Спосабаў вітацца столькі, як запомніць тут усё. Унікальнасць курсу «Гоман» у нетрывіяльнай падачы інфармацыі. Розныя вядомыя спевакі, якія ў свае спевы уставлялі беларускія фразы. Рыкі Мартин, у яго ёсць спеў, які... Я не веру. У яго ёсць спеў, які называецца «Мне да любві далёка». Гэткім спосабам вядоўцы навучылі гледачоў лінгвістычнаму тэрміну «мандэгрын», што азначае пераасэнсаванне няправільна разабраных на слых словаў. Такім чынам можна, не ведаю, нават Майкла Джексона далучыць да беларускай культуры са спевам «Ганю елі воўкі». Ну, я думаю, што варта это зрабіць, таму што Майкл Джексон – это Міхась Якубович. Якім чынам Міхась? Ну, Міхась. Майкл, Міхась, Джексон, Якубович. Вось і беларускі спеў. Чарговы урок з жартамі, спевамі і глыбокім зместам выкладчыкі абяцаюць выкласці напрыканцы месяца. Ольга Старасціна, Белсат. Вывучайце прыгожую родную мову, бо зусім хутка ўжо зажыве новая вольная Беларусь. Гэта ўсё, што мы запланавалі на сённяшняе выданне «Аб'ектыву», а далей размова Руселіка. Як Беларусь, што пацярпела і ад нацыстаў, і ад сталіністаў, дакацілася да падобнай з'явы сёння ў 21 стагоддзі. Пра гэта разважаем з даследнікам сталінізму, гісторыкам Ігорам Кузняцовым. Добрага вечара. Да пабачэння.